Што Біблія гаворыць пра сакрамент споведзі? Новы запавет. Да, ідём у новы запавет. Можа так, пачнем з традыцыі касцёла, з традыцыі хрысціянаў. Вось. Пакаянне, як момант вызнання сваіх грахоў, быў заўсёды. Толькі адбываўся па-рознаму. І ўжо у Евангелии маем словы Христа, у воскреслого Христа, описанные у Евангелии паводле святого Яна, дзе ён дае апосталам, а гэта азначае і ўсяму касцёлу, уладу адпускаць грахі альбо затрымаць на чалавеку. Да? Вось, дае гэтую уладу прыняць ад чалавека пакаянне. Тут такіх дадатковых пытанняў можа быць шмат, а чаму пасярэдзіне стаіць хтосьці, да? Чаму я не магу пакаяцца перад Господам. Задавалі сваё пытанне такое, напрыклад, чаму ёсць крыж дома, ікона, абраз, чаму не магу стаць на калені і пакаяцца, напрыклад. Ось. Чаму патрэбны хтосьці, напрыклад, прадстаўнік касцёла, у нашым выпадку гэта ксёндз, святар, які маю споведзь прымае. І вось гэтае прыняцце споведзі, сакрамент споведзі, гэта выконванне волі Хрыста, што адпусціце, будзе адпушчана, што затрымаеце на чалавеку, будзе затрымана. І святар у гэтым выпадку, ён слуга Христовы, ён той, хто спавядаючы чалавека, прымаючы пакаянне чалавека, можна сказаць, што робіць такую ацэнку, ці гэта пакаянне, яно сапраўднае. Ну і тут можам успамінаць катэхетычныя простыя рэчы, 5 умоваў добрай споведзі, гэта і шчырая споведзь, гэта і рахунак сумлення, гэта жаль за грахі, і гэтак далей. Зноў ж, можам пытацца, як этот чалавек ацэньвае, ці я сапраўды спавядаюся, ці я шчыра спавядаюся, ці не. Ці я хачу выправіцца, ці не. І, канешне, спавядаемся перад Богам. Напрыклад, як праверыць шчырасць? Шчырасць не праверыш. Але калі шчырасці няма, то і споведь тады не сапраўдная. А святар праз тое, што слухае, калі ўзнікаюць нейкія пытанні, можа чалавеку дапамагчы зразумець, напрыклад, нейкую сваю памылку, вось, альбо праблему пакаяння. Ну, напрыклад, там пастанова выправіцца, нейкая падказка, вось, ці ты гатовы выправіцца, ці гатовы змяніць сваю сітуацыю, ці гатовы рабіць высілкі, каб, напрыклад, з нейкай слабасці сваёй выходзіць. Вызнаць свае грахі перад Господам можам заўсёды, у любым месцы, стоячы на каленях, перад абразом, без абраза, можам гэта зрабіць, гэта частка нашай малітвы. Напрыклад, момант пакаяння ёсць у кожнай святой імшы. Вось, калі прыходзім у касцёл, то наша святая імша пачынаецца вызнаннем нашых штодзённых правінаў. Але споведь, якую называем сакраментам споведзі, не можа адбыцца без святара. І тут чаму так важна у споведзі удзельнічаць? Таму што сакрамент, вось гэта святасць альбо таінства, тайна споведзі, яна дае мне ўпэўненасць, што Бог грахі мне прабачыў.